Кампанія «Юск» нарадзілася ў Даніі ў 1979 годзе і з таго часу вырасла да 2,5 тысяч магазинаў у свеце. Магазин у Брэсце стаў 4-м па ліку ў Беларусі і першым у рэгіёнах краіны. У планах кампаніі адкрыць да 45 гандлёвых аб'ектаў ва ўсіх гарадах, дзе пражываюць больш за 100 тысяч жыхароў. Магазин у Брэсце – гэта звыш 2000 квадратных метраў плошчы і тысячы найменняў тавараў. Усё, што дапамагае стварыць утульнасць у доме. Прычым менавіта ў скандинавском стиле, для якога характерные простора, простота и спокой. Мы хотим, чтобы белорусы тоже почувствовали это скандинавское веяние, потому что для скандинавов очень важен уют и спокойствие, и такое полное равновесие в жизни. И они это очень ценят. И поэтому в Юске есть все, чтобы это дома создать. И принцип Юска – это, конечно, небольшие цены. Здаровы сон, як вядома, залог поспеху, а таму ў магазине «Юск» таварам для спальні асаблівая ўвага. Тут ёсць усё, ад ложкаў да пасцельнай бялізны. А студыя матрасаў запрашае не проста паглядзець тавар, але і прылегчы, каб адчуць камфорт. Вялікі выбар падушак і коўдраў як з натуральных, так і сінтэтычных матэрыялаў. Цэнавая палітра разнастайная, разлічаная на самага рознага пакупніка. Шырока прадстаўлена мэбля для гасціных і сталовых, яшчэ адна з цікавых груп тавараў – каробкі, карзіны і боксы для захоўвання рэчаў. Тое, што вельмі папулярна ў краінах захаду і паступова пачынае ўкараняцца ў інтэр'ерах беларусаў. Шмат тавараў для кухні, ванны і проста самыя розныя дробязі, якія дапамагаюць рабіць дом утульным. Ёсць у магазине і секцыя сезонных тавараў. На дадзены момант гэта навагоднія дэкарацыі. Ёлкі, цацкі, гірлянды і нават штучны снег, чаго так парой не хапае брастаўчанам у навагоднюю ноч. Напярэдадні калядных святаў і ў гонар свайго адкрыцця магазин «Юск» зробіць для жыхароў вобласці і падарункі ў выглядзе зніжак. Политика Юска – это низкие цены каждый день. Но мы для жителей Бреста и Брестской области почтовые ящики отправили поздравительные открытки с приближающимися праздниками. И в этих открытках есть скидка 25% на все товары. Такая же возможность получить скидку, закупаясь в супермаркете «Интерспар». Адкрыццё магазина «Юск» адбудзецца 7 снежня ў 16 гадзін. Працаваць гандлёвы аб'ект будзе кожны дзень без выхадных. Людмила Салзина, Роман Филютич, телерадиокомпания «Брест».